Першие званы на храме святого великомученика Георгия Победоносца были установлены в 2010 году. Але, як вядома, і Москва не адразу будавалася. Таму апошні, самы масіўны, вагою 500 кг, заняў сваё пачэснае месца ў кампаніі званоў сёння. Установлены ён, пра што сведчыць і імянны надпіс, у год 75-годдзя з дня вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў і 5-годдзя з дня стварэння Маладзечынскай епархіі. На звоне прыхажане маглі пабачыць выявы святых божых угодников. Главная икона Покрова Пресвятой Богородицы, символ герб города Молодечно. Также икона Петра и Павла, часть первый епископ Молодеченский, епископ Павел, его ангел-хранитель, апостол Павел. Также икона Блаженной Матроны Московской. Также в район не слепых, здесь не слабовидящих, много слепых приходят на службу. Также Матрона, блаженная сама была незрячая в жизни, является их покровителем. Также икона мученика Трифона. Так он был воином, как и покровитель храма святого великомученика Георгий Победоносец. Чины свячэння звона благавестніка правёў епіскап Маладзечынскі і Стапцоўскі Павел і святары благачыння. Быў адслужаны малебен, падчас якога ўзносіліся малітвы аб міры ва ўсім свеце, аб Божай міласці да нашай краіны і горада прыхажан гэтага храма. Сам звон, дарэчы, выраблены ў Варонежы, як і ўсе астатнія. Работа павінна была працягвацца 2,5 месяцы. Завадчане справіліся на месяц раней. Матэрыял – званарная бронза і язык звона з мяккай сталі. Если вы изучали, может быть, сольфеджио, должны знать, что это обертональное звучание, обертон. То есть колокол не обладает одним звуком, он обладает тон только в центре спектра, от удара до затухания. Вот, например, 100 килограмм, у нас 18 полутонов, там тонов разных. Там даже не полутон, там 0,1. У нас есть своя лаборатория, у нас все, проектирование свое четко. И обработка. Это не покраска, это обработка. Под великоднае песнапенне звон благавеснік паднялі і замацавалі на званніцы. Для гэтага былі запрошаны спецыялісты з Санкт-Петербурга. Пакуль звон займаў сваё належнае месца пад купалам храма, епіскап Маладзечынскі і Стапцоўскі Павел падзякаваў усім за сумесную малітву, у пастырскай пропаведзі заклікаў вернікаў жыць у любові з іншымі людзьмі і нікому не адказваць злом на зло. І вось ён, урачысты момант дня. Званар Надзея Краўчанкава абвясціла ўсяму наваколлю урачыстай мелодыяй пра радасную падзею ў храме. Царкоўны звон склікае людзей у храмы, гучыць падчас самых важных момантаў у богаслужэннях, раней збіраў жыхароў на народныя сходы. Мелодыі званоў лічацца аднымі з самых жыватворных гукаў на зямлі. Здаўна людзі верылі ў іх сілу абясшкоджваць вірусы і нават вылечваць некаторыя хваробы, а ў няверуючых гукі званоў абуджалі ў душы жаданне зайсці ў храм і ўзгадаць пра вечнасць. Колокол, он с ним как разговариваешь. Вот когда звонишь, разговариваешь, и то есть вот, ну, да, вот руки как будто продолжение вот этих вот шнурков и идет, и звон идет, да, как будто из себя, изнутри, и получается тогда, ну, вот какая-то мелодия. Вот в праздник вообще звонится очень, это вот как будто вообще твоими руками ангелы работают. Это вот совсем другой звук идет, совсем по-другому идет звон. Ну, а так вот первый раз, ну, конечно, что эмоции. Алла Маркелова, Иван Бялков, МКТВ.